чэшскі ўрад вырашыў пачаць падрыхтоўку да стварэння прадстаўніцтва беларускай апазіцыі ў Празе. Пра гэта паведаміў кіраўнік Міністэрства замежных спраў гэтай краіны Якуб Кулганак пасля сустрэчы з прэзідэнтам Мілашам Зэманам. Пра што гаворка? Запытаемся ў дарадцы Святланы Ціхановскай Франака Вячоркі. Вітаю, Франак. Добрый вечер. Власна, пытанне першае. Чаму ўзнікла неабходнасць стварэння гэтай структуры і хто ёй будзе кіраваць? Насамрэч, існуе неабходнасць гуртавання беларускай дыяспары, беларусаў, якія вымушана пакінулі краіну не толькі ў Чэхіі, ва ўкраіне, у Літве, у Латвіі, у Польшчы. Тысячы беларусаў, якія хацелі б аб'ядноўвацца з суайчыннікамі. Гэта і бізнесоўцы, і актывісты, і праваабаронцы. І мы пачалі працэдуру тут, у Літве, стварэння такога хаба грамадскіх ініцыятываў і арганізацыяў, а таксама мы пачалі працэдуру прысваення дыпламатычнага статусу офісу Святланы Ціхановскай. І пра тое, каб падобны статус атрымалі іншыя беларускія ініцыятывы ў краінах Еўразвязу, мы гаварылі і ў Варшаве, і ў Празе, і ў Газе, і ў Берліне. І я спадзяюся, што пасля таго, як Літва гэты статус адмыслова надасць, падобную працэдуру запусцяць таксама і Чэхі, і іншыя краіны Еўразвязу. Але вось цэнтральны офіс Святланы Ціхановскай па-ранейшаму будзе знаходзіцца ў Вільні пакуль што. Безумоўна. Цэнтральны офіс знаходзіцца там, дзе знаходзіцца лідар, дзе знаходзіцца прэзідэнт. Але вельмі важна, каб у кожнай сталіцы было месца, была прастора, куды беларус, неважна, калі ён выехаў з краіны, можа звярнуцца, можа прыйсці, можа атрымаць параду, але таксама можа перадаць свае ідэі і прапановы менавіта Святлане Ціхановскай. Гэты офіс у Празе, які мы зараз распрацоўваем, ён спачатку будзе мець форму недзяржаўнай арганізацыі. Як мы чакаем, гэта будзе фізічная прастора, дзе сустрэнуцца розныя грамадскія ініцыятывы, але потым мы будзем змагацца, каб ён атрымаў дыпламатычны статус, па факце статус амбасады. І потым, калі лукашэнкаўскі рэжым падзе, а гэта адбудзецца, дай Божа, неўзабаве, гэтая арганізацыя, гэтая дыпламатычная структура і стане сапраўдным прадстаўніцтвам беларускага народу. Ну вось беларуская апазіцыя, уласна, наводзіць масты паміж рознымі еўрапейскімі краінамі, у той час, як афіцыйны Менск, наадварот, выходзіць з усходняга партнёрства. На ваш погляд, як гэта адаб'ецца на беларусах, на стасунках Менску і Брюсселю? Таксама ведаю, што Лукашенко збіраецца яшчэ высылаць бліжэйшымі днямі дыпламатаў. Вы пра гэта пісалі. Што пра гэта можна распавесці? Лукашенко паводзіць сябе як загнаная куч жывёла. Ён разумее, што час ягоны сышоў, і ён спрабуе выйграць трошкі больш для сябе вось гэтай шчасця, прыемнасці заставацца прэзідэнтам, і пры гэтым застацца ў гісторыі не крыважэрным монстрам, які разганяе масавыя дэманстрацыі, катуе людзей у турмах, а першым лідарам беларускай дзяржавы. І пры гэтым ён робіць настолькі гэта нягегла, псуючы адносіны не толькі з сваімі былымі партнерамі і апанентамі ў Беларусі, але сварачыся з усім светам. Зараз Лукашенко спрабуе адпомсціць за санкцыі. І з аднаго боку ён кажа, што санкцыі не працуюць, яны неэфектыўныя, мы перажывем без санкцыяў, і нават лепш нам будзе з санкцыямі. А з іншага боку яны робяць усё магчымае, каб пакараць развязаўскіх чыноўнікаў за тыя захады, якія яны прымаюць у дачыненні да рэжыму. Мы чакаем, што прадстаўніцтва ААН у Беларусі будзе істотна зменшанае. Прадстаўніцтва Еўразвязу ўжо страціла свайго лідара і будзе працаваць у такім тэхнічным рэжыме. Чакаюцца высылкі іншых амбасадараў краінаў Еўразвязу. Па сутнасці ён разрывае адносіны з многімі краінамі, якія яшчэ нядаўна дапамагалі, спрыялі Беларусі і беларускаму народу. Задача ж Святланы Ціхановскай пераймаць гэтыя кантакты. Окей, Лукашенко, ты не хочаш быць ва ўсходнім партнёрстве, але беларускі народ хоча. Таму Святлана Ціхановская учора заявіла: Беларусь не будзе выходзіць з усходняга партнёрства, гэта не ў нашых інтарэсах. І калі Лукашенко вызваляе крэсла, яго зойме Святлана Ціхановская. Калі Лукашенко не хоча ўдзельнічаць у еўрапейскіх праграмах, не хоча ўдзельнічаць у абменах для студэнтаў, Святлана Ціхановская будзе гэтым займацца. Лукашенко ўжо перастаў быць прэзідэнтам дэ юрэ, і дэ-факта ён адмаўляецца ад таго, што рабіла яго калісьці лідарам дзяржавы.
Ну, вось цікава яшчэ тое, што Мікалай Халезін сёння паведаміў пра рыхтаванне 5-га пакету санкцый у адносінах да рэжыму Лукашэнкі, і ўжо вельмі хутка, нават на пачатку ліпеня ён можа прыняць. Што вам вядома пра гэта, па каму ў першую чаргу ударыць гэты 5-й пакет санкцыйны? Зараз існуе некалькі санкцыйных рэжымаў. Санкцыйны рэжым – это сістэма нанясення абмежавальных захадаў супраць пэўнай дзяржавы. Першыя 4 пакеты тычыліся асобных людзей і фірмаў, звязаных з Лукашэнкам, і асобны рэжым сектаральныя санкцыі супраць цыгарэтаў, тытуню, нафты, калікі. 5-й пакет санкцыяў павінен тычыцца найперш тых, хто вінаватыя у судовых выраках, якія мы недавно чулі, рэпрэсіях супраць журналістаў, а таксама захопе самалёта Ryanair. Это тыя людзі, якія не паспелі ўвайсці ў 4-й пакет санкцыяў. Ён можа быць прыняты ў ліпені, ён можа быць прыняты ў жніўні, гэта не мае значэння. Важна тое, што мы пачулі ўчора ад Габрыэлюса Ландсбергіса, ад Барэля, ад Шарля Мішэля, што ціск на Беларусь не зменшыцца. І самае важнае, гэта санкцыі, якія плануюць прыняць Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэтыя санкцыі павінны залатаць тыя дзіркі, якія засталіся ад санкцыяў Еўразвязу. У Еўразвязе засталіся нейкія лазейкі, што, маўляў, кантракты ўжо заключаныя не пераглядаюцца і так далей. Санкцыі Злучаных Штатаў Амерыкі павінны быць усе абдымнымі. Яны таксама маюць характар міжнародны. І калі, магчыма, да сённяшняга дня Яра ўсё яшчэ можа купляць частку калійнай прадукцыі Беларускалія, пасля амерыканскіх санкцыяў у жніўні яна ўжо зрабіць гэта не можа. Таму я думаю, што зараз мы стаім перад унікальным гістарычным момантам вярнуць справядлівасць, пакараць рэжым. І дай Божа, гэта таксама верне пратэсты на вуліцу. Тым часам рэжым усё мацней наладжвае масты з Крамлём. І вось сёння прыехаў сакратар Савету бяспекі Расіі Мікалай Патрушаў у Менск, які заявіў, што мэта вонкавых сілаў памяняць дзяржаўны лад у Беларусі. Як у офісе Святланы Ціханаўскай расцэньваеце гэты візіт? А здаецца, нічога новага, заўжды наладжваў адносіны з Крамлём. Былі форумы рэгіёнаў, дзе ўдзельнічалі прадстаўнікі беларускіх абласцей і расійскіх. Тут нічога не новага, адзінае, што ён цяпер спрабуе гэта прадаць як надзвычайныя поспехі беларускай дыпламатыі. Нічога новага тут няма. Ён сустракаецца з тымі, хто гатовы з ім сустракацца. І, на жаль, расейцы да гэтай пары ўсё яшчэ лічаць яго рукапаціскальным. Тое, што ён сустракаецца з Патрушевым, сустракаецца з Пуціным, сустракаецца з чыноўнікамі, тое, што расійскія вайсковыя эксперты бяруць удзел у вайсковых выставах, гэта ўсё дэманструе ягоную спробу дэманстраваць лаяльнасць Маскве. Ён дэманструе гэтую лаяльнасць чаму? Каб паказаць сваім цяперашнім паплечнікам, тым вайскоўцам, губопікаўцам, КГБшнікам, якія вакол яго, што ён усё яшчэ мае падтрымку Масквы. Але мы чуем і іншыя галасы. Мы чуем галасы, якія прыходзяць з Расіі праз міжнародныя арганізацыі. Яны ўсё больш і больш сумняюцца у тым, што Лукашенка здольны трымаць сітуацыю пад кантролем. У Расіі сумняюцца, што Лукашенка можа быць надзейным саюзнікам. Таму з аднаго боку, колькі б Лукашенка не дэманстраваў вось гэтую лаяльнасць, мір, дружбу, жвачку з Масквой, усё роўна Расія ў пэўны час, калі Лукашенка будзе тануць, яна дасць яму патануць. І тут пытанне да ўсіх тых чыноўнікаў, якія зараз акружаюць Лукашенку. Калі гэты момант настане, калі Лукашенка будзе тануць, на чыім баку будзеце вы? На чыім баку вось гэтага тэрору ці людзей, якія змагаюцца за свабоду, акажуцца вы і вашыя сем'і, вашыя бізнесы, вашыя арганізацыі. Зараз самы час выбраць, самы час вызначыцца, якая будзе ваша роля ў гісторыі. Франак, у нас літаральна хвіліначка застаецца. Калі гэты час можа настаць, што менавіта мусіць адбыцца, калі Пуцін зразумее, што з Лукашэнкам усё? Гэта можа настаць у любы момант. Мы бачым, што сітуацыя развіваецца досыць непрадказальна, імкліва. Нават Уладзімір Мацкевіч напісаў у Фейсбуку сёння, што не ведае, чаго чакаць. Таму што будзе гэтай іскрой, мы дакладна не ведаем. Я спадзяюся, што ўжо ў бліжэйшыя месяцы пачнуцца перамены, незваротныя перамены, якія пачнуцца з вызвалення палітвязняў, а потым і падрыхтоўкі да новых выбараў. Тое, за што мы працавалі, дзеля чаго мы змагаліся апошнія
12 месяцаў. Ну а мы будзем абавязкова асвятляць гэтыя падзеі, заўсёды будзем з нашымі гледачамі. Дзякуй вялікі. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай быў з намі на відэасувязі.